Дзень добрый, панове! Вось вела мяне моя дорога вела и привела на мяне у вёску Ражанка. А знаходится гэтая вёска Ражанка, паважанае панство, у Шчучинскім районе Гродзенской области, Республика Беларусь. Вот что мне рассказали, паважанае панство. Рассказали мне, что колись вось тут жил дядька один, який вельми любил подорожничать. Ну, вось як и я. Один у один, значится. И он с кожного подорожжа привозил ружи. И гэтыя ружи садил каля своей хаты. И тут стольки было шмат руж. Все было у ружах. Стольки шмат, что гэтае место пачали звать Ружанка. Но поздней просто Ражанка. Ну, зараз весна ранняя, ружи еще не расцвели, але я думаю, тут есть шмат на что поглядеть. Так что за мной. Солнце устало в вышине, я поеду на коне, я поеду на коне, конника мой худший гони, конник копытами бьет, а я еду, да я е, а я еду, да я е, той, что спать мне не дает, той, что спать мне не дает, той, что синю я в кожаном сне, так и с ним мы в кожаном сне, я на мяне, конник мой бежить, бежить, а я добра буду жить, а я долго буду жить, жонок буду я любить, зацветут мои сады, будешь мать земли воды, буду стол я тады, а поколь я молодый. Бежи, бежи, а на окол ни души, а на окол ни души, только степ саде лежить, только степ и камняни, а я еду на коне, а я еду на коне, конник мой худший гони, добрую ветку мы живем, песни добрые пяем, песни добрые пяем, кумыс мы добрых ем, от кумыса кумыса, и у снежка и слеза, от чешуйная слеза, чистая небы роса, по земле ползи змея, не крану змею коя, не кране я на мяне, я живу я на живе. Ну, вось такая, паважаная моя казка. Ну, правда, ці не, я не ведаю. Ну, гісторыкі зноў жа не згаджаюцца. Ну, яны людзі творчыя. Таму кажуць, што назова вёскі пайшла ад таго, што, значыцца, быў тут лес, а на рагу вось так гэтага леса з'явілася паселішча. І ад таго, што ўзнікла на рагу, яно называецца Ражанка. І яна яшчэ ўпершыню ў летапісах узгадваецца аж у 1537 годзе. У лістах, значыцца, нашага вялікага князя, ну і караля Польшчы Жыгімонта Старога. Але люди, вось паважанае панство, тут жылі яшчэ далёка да Жыгімонта Старога. Правду я вам кажу, во! Справа ўся ў тым, што вось на пачатку мінулага стагоддзя, вось 20-га, сюды прыязджалі палякі. І гэтыя палякі вялі тут раскопкі. І сярод іншых розных рэчаў яны знайшлі вось тут у Ражанцы дзве шліфаваныя
каменные свідраваныя сякеры. О, а гэтым сякерам больш уже за 1000 гадоў. Правда, они гэтай сякеры тут не пакінулі, а звезлі з сабой у Кракаў. І так што, калі будзеце ў Кракаве, можете зайсці ў Кракаўскі музей і там убачыць 2 каменныя сякеры, знойдзеныя вось тут, у Ражанцы. Раней, панове, вось Ражанка гэта называлась не просто Ражанка, а Ражанка Пацаўская, таму што належала Ражанка тады нашаму слаўнаму такому беларускаму роду Пацаў. Род Пацаў, паважаныя, ён быў знакаміты і ў Вялікім княстве Літоўскім, і ў іншых краінах. Сярод гэтага роду было вельмі шмат таленавітых такіх знакавых людзей. У гэтым родзе былі і кашталяны, і гетманы, і ваеводы, нават быў біскуп. Ну і вось у сярэдзіне 17 стагоддзя род Пацаў раздзяліўся на 2 галіны. І вось Ражанка стала ўласнасцю малодшай галіны, якая звалась гетманская галіна. А звалі так дзякуючы Міхалу Пацу, які быў гетман Вялікага княства Літоўскага. І вось у 1674 годзе гетман Вялікага княства Літоўскага Міхал Пац у Ражанцы будуе, панове, мураваны касцёл Пятра і Паўла. Ну, а наступны вось уладар Ражанкі па гэтай гетманскай лініі Юзаф Пац вось тут у Ражанцы на гэтым месцы будуе шыкоўны палац. І вось у гэты палац, паважаныя мае, прыязджалі шматлікія госці і з Варшавы, і з Вільна, і з Кракова, і з іншых краін. І вось я хочу сказаць, што гэты вось палац тут стаяў яшчэ 40 гадоў назад. Уяўляеце, у ім жылі людзі. А пазней гэтым людзям далі кватэры, і іншыя не вельмі такія сумленныя людзі прыйшлі і пачалі гэты палац разбіраць сабе на патрэбы. І разабралі так, што зараз ад яго нічога не захавалася. Ну, як казалі бальшавікі, да аснавання. Як твоє ім'я, якого роду ти, хто наканував тобі твій шлях, таємниць яких словом непростих, обшукать хотів у гэтых краях. Палац, паважаны, тут быў пабудаваны напрыканцы 18 стагоддзя. І будаваў гэты палац, ну, сябра Юзафа Паца, італьянец Карлас Пампані. Вакол палаца тут быў разбіты шыкоўны парк у англійскім стылі. Тут вось былі альтаначкі, вось тут праходзілі каналы, праз які ляжалі масточкі, а вось тут перад уваходам у палац былі вялізныя клумбы з ружамі.
Але гэта, панове, было. Але з цягам часу вось парк з англійскага стылю так плаўненька перайшоў у звычайны беларускі лясок. Вакол палаца было вельмі шмат розных гаспадарчых пабудоў. Тут стаялі лазні. Но самае прыгожае, кажуць, была гэта аранжарэя. Яна была на 2 паверхі. І вось мясцовыя жыхары мне распавялі, што кажуць, што хутчэй за ўсё вось гэтыя рэшткі будыніны, гэта ёсць тая старая колішняя аранжарэя, дзе вырошчвалі ружы. Put the weight of the world on my shoulders. Who put the lies in the truth that you sold us? Lost behind a silver screen are all the things you could have been to us. So don't try and fuck up my head. І вось тут, паважаныя, у пацаў, як у сапраўдных шляхцічаў, былі свае коні. І вось захавалася з тых часоў яшчэ стайня, вось гэтая колішняя. Я хочу вам сказаць, што наогул наша беларуская шляхта вельмі любіла і паважала коні. Гэта быў адзін з лепшых сяброў конь, а то і лепшы сябра. І вось расказваюць, што ў некаторых нашых магнатаў вось у стайнях ляжалі дываны, а на сценах віселі люстры. Вось ці было гэта тут так, вось у паца, я не ведаю. Пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай вось Ражанка выйшла ў склад расійскай імперіі. І вось тагачасны ўладар Юзаф Пац дзяцей сваіх не меў, і таму, калі ён паміраў, то ўсе свае маёнткі, у тым ліку вось і Ражанку, ён перадаў свайму дальняму родзічу, якога звалі Людвіг Пац. І вось так тут з'явіўся новы гаспадар Людвіг Міхал Пац. Людвіг Пац, панове, ён нарадзіўся ў Страсбургу, доўгі час жыў у Францыі, ён падарожнічаў па Англіі, Шатландыі, Ірландыі, але калі пайшоў у адстаўку, то жыць прыехаў. Канешне, вось сюды, у Ражанку, таму што вось недарма кажуць, што той, хто хоць аднойчы пабываў у Ражанцы, той абавязкова туды вернецца. І вось Людвіг Пац тут пачаў будаўніцтва. Ён тут пабудаваў і крахмальную мануфактуру, ён пабудаваў тут палатняную мануфактуру, паставіў тут бровар. І вось я вам скажу, што вось на гэтай рэчцы Тур'я вось захаваліся рэшткі нейкай пабудовы, і думаю, што гэта рэшткі менавіта той пабудовы, якую тут калісьці паставіў Людвіг Пац.
Калі вось Людвіг Пац уступіў тут у поўныя правы ўладара, значыцца, то на той час вось касцёл, які будаваў ягоны сваяк гетман Міхал Пац, быў крышачку такі занядбаны. Ну і тады, значыцца, Людвіг, ну тады ж тэлефонаў не было, так сёння патэлефанаваў, да сказаў, да і ўсё. Тады ж адпраўлялі ганцоў. Ну і, значыцца, Людвіг адпраўляе ганца да дойліда Генрыха Марконі. І вось Марконі прыязджае сюды ў Ражанку, пахадзіў ён крышачку каля касцёла і ўзяў, перабудаваў яго на свой лад у неагатычным стылі. І вось, дарэчы, гэты касцёл у Ражанцы лічыцца першай неагатычнай пабудовай на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Ну, пазней крышачку перарабляўся яшчэ ў 1924 годзе, за савецкім часам зноў амаль быў разбураны, і яго аднавілі толькі ў 1990 годзе. Падчас вайны 1812 года Юзеф Пац ваяваў на баку Наполеона. Ну і ён, як і іншыя беларускія шляхцічы, марыў адрадзіць вялікае княства літоўскае. Але гэта не здарылася. І вось пасля вайны Юзеф Пац у Ражанцы паставіў вось гэтую каплічку у памяць аб сваіх загінуўшых сябрах. Калі вось у лістападзе 1830 года у Варшаве пачалося нацыянальна-вызваленчае паўстанне, то Людвіг Пац разам са сваімі сябрамі, Нямцевічам, Кахановскім, прыняў у гэтым паўстанні самы актыўны ўдзел і нават быў кандыдатам у прэзідэнты нацыянальнага ўраду. Пасля падаўлення паўстання, паважаныя, Людвіг Пац быў прызнаны адным з галоўных удзельнікаў мяцяжу, але рускім жандармам не ўдалося яго схапіць. Яны, кажуць, прыехалі сюды, акружылі палац вось тут у Ражанцы Паца, але Людвіг змог уцячы. З палаца вёў падземны ход, 2-кіламетровы, вось пад рэчкай Тур'я, вось сюдой, пад Ражанкаю, да касцёлу. Але вярнуцца назад на радзіму ён уже так і не змог. Ражанка была канфіскавана, а вось гэты ўсе навакольныя землі былі прададзены з аўкцыёна. І вось жыццё Юзефа Паца, яго змаганне за незалежнасць настолькі ўразілі Адама Міцкевіча, што ён Юзефа Паца зрабіў адным з герояў пана Тадэуша, граф, які з Літвы далучыўся да польскага войска. Вось палякі адну з вуліц Варшавы назвалі ў гонар Юзефа Паца. А вось у Ражанцы ёсць вуліца Лугавая, Садавая, вось гэта вуліца Савецкая, а вось вуліцы ўладара Ражанкі, які столькі шмат зрабіў, вуліцы, названай у гонар Юзефа Паца, я тут так і не знайшоў.
У другой палове 19 стагоддзя, паважаны, вось гэтае мястэчка Ражанка было цэнтрам воласці. Тут праходзілі кірмашы, тут было вельмі шмат розных крам, тут стала 2 вадзяныя млыны і аж 3 карчмы. І вось будынак адной з карчом захаваўся. Вось ён, паважаныя. І вось гэты будынак было б добра вось аднавіць, зрабіць тут старажытную колішнюю карчму, прывозіць бы сюды турыстаў. Але гэты будынак панове зносяць, і калі вы сюды прыедзеце праз месяц, то, магчыма, вы гэтую старажытную карчму і не ўбачыце. І вось так хутка ў нашых старажытных мястэчках ужо нічога не будзе нагадваць пра колішнюю даўніну. Ты моя голованька, заболела голова. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, заболела голова. А что ж будя, коли с той голованьки, можа ж я помру, помру. Вось у Ражанцы, ну, які амаль у кожным беларускім мястэчку, быў касцёл, праваслаўная царква і сінагога. Вось царква не захавалася, а будынак сінагогі, панове, захаваўся. І за савецкім часам у гэтым будынку быў клуб, там ішлі танцы і паказвалі кіно. Ну, але вось напрыканцы мінулага стагоддзя, калі храмы пачалі вяртаць людзям, то яўрэяў тады тут не было ўжо, і праваслаўныя сказалі, як гэта так, у храме і танцы. І тады ўзялі і старую сінагогу перабудавалі пад праваслаўную царкву. На пачатку 20 стагоддзя, паважаны, тут жа такая дзяўчына Ева Філінская. І вось яна ўсё сваё жыццё апісала ў дзённіку, а пасля гэты дзённік выдала асобнай кнігай у Вільні. І гэтая кніга патрапіла ў рукі да рускага класіка Льва Толстога. І настолькі вось жыццё Евы Філінскай уразіла яго, што ён напісаў апавяданне «За што?». А Ева Філінская, значыцца, стала прататыпам ягонай гераіні Альбіны. Калісьці вось тут, паважаныя, мясцовы люд казаў, што да ражанкі па абаранкі, да бераставіцы па рукавіцы, а да індуры па куры. Ну, вось я ў Ражанцы пабываў, абаранкаў набраў, ну, а ў іншай мясціны іншым часам заглянем. Ну, а сёння, паважаныя, час развітвацца, так што да пабачэння і да сустрэчы праз тыдзень. Усяго найлепшага!